Два раза ходили калядаваць. Ну, першы раз ходили калядаваць на Раздво, а на другі раз уже ходили шчадраваць. То у нас сегодня такое таксама калядаванне, шчадраванне. Вы приехали, дорогие калядоўшчыкі, з Мінску приехали с таким цікавым инструментом, як гуслі. Я сегодня шчыра рады вітаць спадара Алеся Чумакова, спадарню Тацяну Ячну, якія приехали с выдатным калядным канцэртам. Гэты канцэрт я чуў толькі праз радыё. 25-го на каталіцкія каляды, ці можна сказаць, на першае Раздво. Я ехаў у аўтамабілі, якраз уключыў радыёканал, гэта першае беларускае радыё, і быў проста зачараваны той музыкай, тымі спевамі, якія я пачуў. Гэта калядныя песні, пераважна хрысціянскія, пераважна песні, якія спяваліся па ўсім свеце, па ўсёй Европе і США. На каляды, каляднымі гуртамі, якія прыходзілі ў дом да гаспадароў, таксама спяваліся ў цэрквах і касцёлах. І гэта ўсё сёння прагучыць на беларускай мове ў перакладзе розных паэтаў. Мы будзем пра кожную песню распавядаць беларускія гуслі і вучу на іх іграць. Калі ласка, звяртайцеся да мяне па інструменты і па навучанне. Вось, калі хочаце стаць маладым гусляром. Хочу сказаць, што вучыцца на інструменце вельмі проста, літаральна 4 заняткі дастаткова, каб ужо засвоіць свой першы рэпертуар і падумаць о сваім першым канцэрце. Вельмі просты інструмент. Мы пачнем з песні, без якой немагчыма ніводныя калядныя спевы хрысціянскія. Гэтая песня створана 201 год таму у Аўстрыі. І аднойчы мы сярод нашых штодзённых канцэртаў на гэтыя калядныя святы мы паспрабавалі, там была абмежаваная вельмі праграма, паспрабавалі гэтую песню не выконваць. Але да нас падышлі людзі пасля канцэрту, і першае пытанне: а чаму не было ціхай ночы? Вось. Як вы так спяваеце калядныя песні, а ціхую ноч не спяваеце? Вось, з ціхай ночы, адпаведна, пачынаецца наша праграма. Мы абавязкова пачнем менавіта з гэтай песні. Пераклад Натальі Арсеньевай «Тихая ночь». І у сіне глядзе Марії.
Ти, король, ти, пастух, ходи с пеем хвалуем, цару царов дало дорогу, удячностью шануем. Чуйте, як свет кає, макулитесь, чуєте, слався у целовленный дух, дитя Святой Марии. В сборниках христианских спевов в середині 18 стагоддзя і з тих часов популярная у Польщі настільки, що її вчать навіть у дитячих садочках, на дитячих ранішниках. Ми з Тетяною, коли на гэтыя каляды былі в Польщі, зауважили, що дети на улице так, навіть діти підспівали гэтую песню. Ось, тому хто її познає, калі ласка, будете нам допомагати, ось, але провучиться яна по-білоруськи. Святой красе тысяча годzi Ciebie czekali usie. Kto umarł, kto proroczył, Tyś zjawił zakończeń noczeń. Ty przyszło na nas, Ty przyszło na nas. Jak my czekajem Ciebie spadana, Przyjdź i poczuszy głos wiadoma. Nic opadem był sławny, Boża Ciebie projawia, chleba i wina. Перед тем, як ми сыграем її, хочеться подякувати вам всім, що прийшли, що
і на наступныя каляды, і на весь час, што каляды святкуюцца, трымалі пры сабе. У нас ёсць дыскі і флешкі з сабой вось там на тым століку. Калі ласка, пасля выступу мы з задавальненнем з Тацянай все з добрымі там зычэннямі все падпішам, што вы там знойдзеце для сябе. Вось будзем вельмі рады, калі гэтыя калядныя песні па-беларуску і пад гуслі будуць гучаць у вашых хатах. І таксама пра гуслі хочацца сказаць. Калі вам спадабаўся гэты інструмент, то, калі ласка, звяртайцеся да мяне. Мяне вельмі проста знайсці. Гуслі.ui, сайт в інтэрнэце маёй майстэрні. Вось можаце паглядзець, якія гуслі бываюць, пачытаць пра іх болей там на тым сайце і замовіць сабе інструмент. Да кожнага інструмента ідзе 4 бяскоштныя заняткі, на якіх я просто абяцаю, што я вас навучу іграць на гуслях, і вы пачнеце ўжо рэальна задумвацца пра сваю музычную сцэнічную кар'еру. 4 заняткі реально дастаткова, каб засвоіць гэты інструмент. Каб выйсці на савечкі. Хотели подякувати за запрошення, ось, ожидать вам Божої допомоги на наступний год у вашому житті і сподіваємося, що ми зустрічаємося не апошній раз.